Нармальныя беларусы маюць дакументы, якія іх цалкам апраўдваюць у еўразвязе. Дакументы пратаколаў обшукаў, адміністратывак, крыміналак, што і з'яўляецца падставай для атрымання віз і ВНЖ. Галоўнае, каб верыфікацыю рабілі самі палякі самастойна, а не верылі на слова беларускіх ДМ-сілаў. Каб не паўтараліся рэгулярна гісторыі накшталт двух агентаў-разведчыкаў, якіх легалізавалі краўцоў і раднінкоў. Дмитрий Протасевич и Максим Кондратович заводили дружбу и в Фейсбуке. Оба в списке друзей Ивана Кравцова и многих представителей демократических сил. Они дружат в Фейсбуке, например, с сестрой Марией Колесниковой Татьяной Хомич и политическим активистом Антоном Родненковым. Хомич нам ответила, что не помнит Протасевича, а Родненков не стал комментировать, дополнительно сославшись на официальный ответ от Разом. Ці выканаўца замаха на чальца ФБК Леонида Волкова з лістом для легалізацыі ў Польшы ад Харты, ад Натальі Радзінай. Да і бацькі нармальных беларусаў яўна не працуюць у Радзе бяспекі верхавода арганізаванай злачыннай супольнасці Аляксандра Лукашенка.